У суботу ў Віцебску на арэне цэнтральнага спартыўнага комплексу пройдзе другі турнір па жымавым двухбор'і «Славянскі кубак». Аб гэтым журналістам на прэс-канферэнцыі паведаміў старшыня Рэспубліканскай федэрацыі Віталь Селязнёў. У адрозненне ад першых стартаў, якія ладзіліся ў аграгарадку Ноўка, сёлета турнір значна пашырыў геаграфію краін-удзельніц. На памост у абласным цэнтры выйдуць больш за 100 спартсменаў з Беларусі, Расіі, Украіны і Узбекістана. Барацьба будзе ісці як у асабістым, так і ў камандным заліках сярод мужчын і жанчын. Плануецца, што ў адной з вагавых катэгорый выступіць і старшыня абласнога выканаўчага камітэта, майстар спорту Мікалай Шарснёў. Нагадаем, што яго асабісты рэкорд складае 170 кілаграмаў. Таксама ганаровым госцем і непасрэдна удзельнікам турніру стане алімпійскі чэмпіён Андрей Арамнаў. Кубок «Славянский» проходит уже во второй раз. Он становится доброй ежегодной традицией. Участвуют спортсмены из России, Белоруссии, в этот раз из Узбекистана, Украины. Также принимает участие председатель облисполкома Николай Николаевич Шерстнев и многие элитные спортсмены как России, так и Беларуси. Также у нас вчера подтвердил свое участие олимпийский чемпион Андрей Арямнов, который будет в качестве почетного гостя и также примет участие в турнире. Урачыстае адкрыццё турніру ў зале Віцебскага цэнтральнага спартыўнага комплексу прызначана на 8:30. У 9 гадзін пачатак спаборніцтваў.